Адчуваеце пах? Гэта пахне хлуснёй маркетолегаў. Сёння вам прадаюць усё, што заўгодна з дадаткам з ферамонамі. Ад духоў да шампуняў абяцаюць, што мужчыны і жанчыны будуць ля вашых ног. Але давайте разбярэмся. Тэрмін ферамоны прыдумалі для апісання паводзін гусякоў. У мурашоў ці матылёў усё даволі проста. Адчуў малекулу, пабег туды. Гэткі біяхімічны робат. А што наконт нас, сысуноў з складанай нервовай сістэмай? Спойлер. Сапраўдных ферамонаў, якія б кіравалі паводзінамі чалавека, навука не знайшла. Вось так, ніводнае сур'ёзнае даследаванне, ніводны мета-аналіз не пацвердзіў існаванне чалавечых ферамонаў. Больш за тое, орган, які патэнцыйна, вельмі гіпатэтычна мог бы ўспрымаць нейкія ферамонападобныя пахі ў дарослага чалавека, проста не працуе. Відаць, мы эвалюцыйна выраслі з гэтага. Паверце, чалавек занадта складаная істота, каб кіраваць намі адным толькі пахам. Нават сабакам Паўлава на тое было патрэбнае даволі доўгае навучанне. Нашыя паводзіны вельмі складаныя, залежыць ад выхавання інтэлекту, сацыяльных нормаў, ад безлічы чыннікаў, але дакладна не ад чароўнай малекулы ў фляконе за $50. Касметыка з ферамонамі – гэта звычайны падман і плявок вам у твар. Таму не будьце вусякамі, думайце сваёй галавой, усёй складанай нервовай сістэмай, а не толькі носам. А больш цікавага пра хімію таго, што адбываецца ўсярэдзіне нас, даведайцеся з відэа на канале Smash.